Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция Петровщина. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Petrovщина. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Петровщина. Petrovщина station. Наступная станция Михалова. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Mikhalova. Please mind the closing doors. Станция Михалова. Mikhalova station. Наступная станция Грушевка. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Rushovka. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, сцеражыцеся кішэнных крацяжоў.
Наступная станция – Институт культуры. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Institut Kultur. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоне не дапускаецца. Станция Институт культуры. Institut Kultur station. Наступная станция – Площадь Ленина. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Ploshcha Lenina. Please mind the closing doors. Станция Площадь Ленина. Выход Кочевничного вокзала и Площади Незалежности. Переход Котельников к Зеленодольской линии. Площадь Ленина station. Exit to the railway station and Площадь Незалежности. Transfer to the Зеленолужская line. Наступная станция – Кострышницкая. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Kastrycznicka. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, не заходзьце за абмежавальную лінію каля краю платформы. На путях метрапалітэна высокае напружанне.
Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция – площадь Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площа Перамоги. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Станция Площа Перамоги. Площа Перамоги station. Наступная станция – площадь Якуба Колоса. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площа Якуба Колоса. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоне не дапускаецца. Станция Площа Якуба Колоса. Площа Якуба Колоса station. Наступная станция – Академия наук. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Академия наук. Please mind the closing doors.
Наступная станция – парк Челюскинцы. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Park Челюскинцы. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, стережитесь кишечных платежей. Станция парк Челюскинцы. Park Челюскинцы station. Наступная станция – Московская. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Moskovskaya. Please mind the closing doors. Станция Московская. Moskovskaya station. Наступная станция – Усход. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Ushot. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або
Наступная станция Борисовский тракт. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Borisovsky Trakt. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, не заходзьце за абмежавальную лінію каля краю платформы. На путях метрапалітэна высокае напружанне. Станция Борисовский тракт. Борисовский Trakt Station. Наступная станция Уручча. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Уручча. Please mind the closing doors. Станция Уручча. Тэцавая. Цягнік далей не ідзе, калі ласка, пакіньце вагоны. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з вагона не забывайце свае рэчы. Urucha station. Please leave the train. Please don't leave your belongings behind.